Пачну з таго, што наўрад ці для кагосьці з'яўляецца навіною. Лукашенка хлусіць, як дыхае. І вось вам прыклад. Наведваючы яшчэ напрыканцы траўня, калійнае радовішча на Любаншчыне, ён пахваліўся, маўляў, продаж беларускіх калійных угнаенняў выйшаў на дасанкцыйны узровень. Ну што ж, давайте разам зірнем на лічбы. Санкцыі супраць Беларускалію пачалі ўводзіць у 2021 годзе. Дык вось у тым самым 2021 годзе 9% усяго калію, які прадаваўся ў свеце, гэта быў наш беларускі калій. 5,1 мільёнаў тонн. Праз 3 года, у 2024 гэтая лічба зменшылася на траціну, да 6%. Альбо ў абсалютным вымярэнні да 4 мільёнаў тоннаў. Было 9%, стала 6%. Дзе тут дасанкцыйны ўзровень? Дарэчы, тады ж у 2021 Лукашенка зацвердзіў праграму, паводле якой сёлета ў 2025 годзе Беларусь мусіла павялічыць вытворчасць калійных угнаенняў да 17 мільёнаў тоннаў і гэткім чынам увайсці ў топ-5 вытворцаў калійных угнаенняў у свеце. Ну але адна справа паперку падпісаць і зусім іншая рэалізаваць свае хацелкі. І гэтак жа мы можам сказаць не толькі пра калійныя угнаенні, праўда? І вось тут прывітанне старэйшым братам Лукашэнкі. Як той казаў, варона з куста, апять на куст. Расія актыўна выціскае Беларусь з калійнага рынку. За ўжо згаданы перыяд з 21 па 24 гады, калі ў нас было гіганцкае падзенне, нашы ўсходнія суседзі нарасцілі сваю долю на ўсесветным рынку з 18 до 25%. То бок з 10,3 до 16 мільёнаў тонн калію. Пры гэтым усё цясней робіцца Лукашэнку і на рынку яшчэ аднаго ягонага старэйшага брата – Кітая. І колькі б кітайскай гарбаты не выпіў Лукашенка, і колькі б разоў ён не назваў Сі Цзіньпіня сваім старым сябрам, аднак статыстыка ёсць статыстыка. Сёлета Кітай закупляе заўважна менш калійных угнаенняў, чым летась. Толькі за студзень-люты сёлета Беларусь прадала на 2,1% калійных угнаенняў у Кітай менш, чым за аналагічны леташні паказнік. Падзенне пакуль што не катастрафічнае, але і радавацца беларускаму бюджэту аніяк не выпадае. Ну як жа выправіць сітуацыю? І тут пятага кола рэжым не прыдумаў і паспрабаваў сваю старую як свет бандыцкую схему, шматкроць выпрабаваную на беларусах. Не можаш зарабіць – забяры. Гэтак на пачатку лютага сёлета Беларускалій запатрабаваў у Літвы 12 мільярдаў долараў США кампенсацыі пасля таго, як нашыя паўночныя суседзі прыпынілі транзіт беларускага калію. Ну але арбітражны суд Еўразвязу і літоўскія суды – гэта вам не беларускі суд. А таму спазыск Беларускалія быў адхілены. Літва выконвае санкцыі, накладзеныя на Беларусь Еўразвязам са згоды ўсіх краін-удзельніц Аб'яднанай Еўропы. І таму бандыцкая схема тут не спрацавала. Губу можна закатаць назад. І пагатоў, ужо ад 1 ліпеня пачнуць дзейнічаць новыя мыты Еўразвязу у 15% для расійскіх і беларускіх сельгасгаспадарчых тавараў. І таксама угнаенняў. У перспектыве гэтыя мыты павінны вырасці да 100%, што зробіць продаж беларускага калію на захад увогуле эканамічна немэтазгодным. Ну што ж, можна канстатаваць прынамсі адно. Калійны кранік для Лукашэнкі закручваецца.